Кніга Выхаду, раздзел 13. «І сказаў Господ Маісею, кажучы: Пасвяці мне ўсё першароднае, што адкрывае ў лоне ў сыноў Ізраіля, як сярод людзей, так і сярод жывёлы, бо гэта ўсё маё. І сказаў Маісей народу: Памятайце пра той дзень, у які выйшлі вы з Егіпта, з дома няволі. Бо дужаю рукою вывеў вас Господ з таго месца. Так што не ешце вы заквашанага хлеба. Сёння выходзіце вы ў месяцы Абіб. І калі увядзе цябе Господ у зямлю Хананеяў і Хітэяў, Амарэяў і Гівеяў і Євусеяў, якою прысягнуў ён бацькам тваім, што дасць табе зямлю, што ацякае малаком і мёдам, тады павінен ты святкаваць яго ў гэтым самым месяцы. 7 дзён карміцеся праснакамі, а ў 7-й дзень будзе ўрачыстасць Господу. Праснакі будзеце есці 7 дзён, і не з'явіцца ў цябе нічога заквашанага, і не будзе заквашанага ва ўсіх межах зямлі тваёй. І ў той дзень раскажаш ты сыну свайму, гаворачы: гэта дзеля таго, што зрабіў мне Господ, калі я выйшаў з Егіпта. Вось гэта будзе табе, як знак у руцэ тваёй, і як напамін у вачах тваіх, каб закон Господаў быў заўсёды ў вуснах тваіх, бо рукою дужаю вывеў цябе Господ з Егіпта. Спаўняй гэты святы звычай у вызначаны час дзень пры дні. І калі увядзе цябе Господ у зямлю Хананеяў, якую прысягнуў ён табе і бацькам тваім, і дасць табе яе, то аддзялі Господу ўсё, што адкрывае ў лоне, і што першародна ў жывёлы тваёй, і што будзеш мець мужчынскага роду, прысвяці Господу. Першароднага ад асла заменіш авечкай, тое, што не выкупіш, забі. Усё ж першароднае ад чалавека, сыноў тваіх выкупляй за грошы. І калі заўтра спытае у цябе сын твой, гаворачы, што гэта, ты адкажаш яму: дужаю рукою вывеў нас Господ з Егіпта, з дому няволі. Бо калі фараон запрацівіўся і не хацеў нас адпусціць, забіў Господ усё першароднае на зямлі егіпецкай, ад першароднага чалавека аж да першароднага жывёлы. Таму я ахвярую Господу ўсё, што адкрывае ў лоне мужчынскага роду, і ўсіх першародных сыноў маіх выкупляю. Такім чынам, гэта будзе быццам знак на руцэ тваёй, і быццам тое, што падвешана перад вачамі тваімі дзеля ўспамінаў, бо Господ дужаю рукою вывеў нас з Егіпта. Бо калі фараон выслаў народ, не павёў іх Бог па дарозе да зямлі філістынцаў, што была найкарацейшай, думаючы аб тым, каб народ часам не раскаяўся, калі б убачыў перад сабою войны, і каб ён не вярнуўся ў Егіпет. А павёў яго навокал па дарозе пустыня, якая праходзіць каля Чырвонага мора, а сыны Ізраіля выйшлі узброенымі зямлі егіпецкай. Таксама забраў Маісей сабою косці Язэпа, бо ён заклінаў сыноў Ізраіля, гаворачы: Бог наведае вас, тады панясіце з сабою адсюль косці мае. І выйшаўшы з Сукота, яны сталі лагерам у Этаме, на крайніх межах пустыні. А Господ ішоў перад імі днём у воблачным слупе, каб паказваць дарогу, а ноччу у слупе агню, каб свяціць ім, каб быў павадыр у дарозе ў любы час. Ніколі не знікаў з вачэй народа слуп воблачны днём, ані вогненны слуп ноччу.